Не, ён думае, што можа здзекавацца з мяне, а я стану цярпець? А вось і памыляецца. Заўтра я яму задам. А можа лепш сёння? Дакладна сёння. Чаго чакаць да заўтра? Ой, вы ўжо тут, сябры. Прабачце, не заўважыў. Добры вечар і да пабачэння. Ой, добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Буслік. Салют, Яночка. Прабач, але мне трэба бегчы. Куды гэта проці ночы? Не магу табе сказаць, але справа вельмі важная. Буслікі, не думай. Я цябе нікуды зараз не адпушчу. А твоя важная справа пачакае да заўтра. Не, я і так доўга чакаў, а зараз рашыўся. Так што не затрымлівай мяне, калі ласка. Чаго ты чакаў? На што рашыўся? Нічога не разумею. Яночка, я потым табе ўсё растлумачу. Але зараз мне трэба бегчы, каб убачыцца з адным хлопчыкам у двары. Ну і ну. Табе што, дня не хваціла, каб з ім убачыцца? Ды я сёння з ім ужо сустракаўся, але не сказаў таго, што трэба. Так, Буслік, давай расказвай усё па парадку. Калі я вырашу, што твоя справа вельмі важная і неадкладная, адправімся разам, бо ты яшчэ маленькі, каб бегчы кудысьці так позна. Ну, добра, слухай. Мяне ўжо некаторы час дражніць адзін хлопчык у двары. Ого, і ты маўчаў? Ну, я не хацеў скардзіцца. Спачатку спрабаваў не звяртаць увагі. Ну і правільна, малайчына. Гэта разумныя дарослыя паводзіны. Але хлопчык не супакойваўся. Ён абазваў мяне танканогім. Ды нармальныя у цябе ногі. Потым даўгадзюбым. І дзюба ў цябе вельмі сімпатычная. Ён яшчэ прыдумываў нейкія крыўдныя мянушкі. Я нават усе не запомніў. Які нявыхаваны хлопчык. А сёння ён увогуле назваў мяне слабаком. А я не слабак. Вядома, не, Буслік. Ты проста яшчэ маленькі. А так я даволі трэніраваны. І зарадку кожны дзень раблю. І ў футбол вучуся гуляць. І заўсёды дапамагаю дарослым пакупкі з магазина данесці. Буслік, і навошта ты зараз вырашыў сустрэцца са сваім крыўдзіцелем? Бо я сёння разгубіўся і нічога яму не адказаў. А зараз прыдумаў, што трэба было зрабіць. І што? Я павінен быў абазваць яго ў адказ. А яшчэ лепш штурхнуць. Ой-ёечкі, ты вырашыў пабіцца? Ну, калі прыйдзецца, я паб'юся, каб гэты дрэнны хлопчык ведаў, што я не слабак. Буслік, мне здаецца, ты нешта не тое прыдумаў. А ў цябе ёсць лепшыя варыянты, Яночка. Шчыра кажучы, нічога пакуль у галаву не прыходзіць. А я больш цярпець не хачу, так што не затрымлівай мяне. Я пайшоў. Ой, добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Прывітанне, дзядулечка. Добрый вечар. Ой, як вы своечасова з'явіліся, дзядуля? Наш Буслік вырашыў пабіцца. Ой-ой-очки, і з кім жа гэта? З адным хлопчыкам з двара, які ўвесь час мяне крыўдзіць. Ён нашага малога абзывае рознымі крыўднымі словамі. А я ніяк не мог набрацца рашучасці, каб яму адказаць. А зараз набраўся. Так я пайду. Ну, вядома, пойдзеш, калі іншага выйсця не бачыш. Не бачу. Толькі спачатку адкажы мне на пытанне маленькі. Як ты думаеш, што азначае выраз «лепш благі мір, чым добрая сварка»? Ой, я чула такі выраз. Ну-ну. Але, шчыра кажучы, не разумею, што меецца на ўвазе. А ты, Буслік? Благі мір, добрая сварка.
Не, дядуля, я гэты выраз не разумею. Тады давайте разом разбираться, мои кветочки. Благий мир значить дрэнны, крохкі. Я зразумела. Хлопчык час ад часу да цябе чапляецца. Так. Ты крыўдзішся. Але пры гэтым вы пакуль не пасварыліся і не пабіліся. Так, кветочка моя, гэта не сяброўства, але вы пакуль не ворагі. Сапраўды, хлопчык не ўвесь час дражніцца. Час ад часу мы разам гуляем у адной кампаніі. А добрая сварка у вас атрымаецца, калі ты зараз пабяжыш да хлопчыка, абзывацца, ды нават біцца. Атрымліваецца, добрая ў гэтым выразе значыць моцная сварка. Менавіта, калі будзе шмат крыку, крыўды і нават бойка. Значыць, добрая сварка гэта не выйсце. Так, Бусічак, з яе атрымаюцца дрэнныя вынікі. Напрыклад, за хлопчыка заступяцца яго бацькі. Правильно. Яны ж не ведаюць пачатку гісторыі Так. і будуць думаць, што ты нявыхаваны задзіра. Значыць, мне трэба пакінуць усё як ёсць. У мяне ёсць іншая прапанова. Сёння вы спакойна разышліся, так? Толькі хлопчык назваў бусліка слабаком. Ой, зусім непрыгожа, але бойка і сварка скончыцца тым, што вы ўжо ніколі не пасябруеце. Ой, я б гэтага не хацеў. О, значыць, буслік, трэба даказаць хлопчыку, што ты не слабак. А як малому гэта зрабіць? Напрыклад, запрасіць яго на спартыўны паядынак. Прапануй яму спаборніцтвы. А гэта ідэя. О, Я вельмі добра навучыўся адціскацца. Думаю, у мяне атрымаецца зрабіць гэта больш разоў. так. Бо Рыся мяне кожны дзень трэніруе. Правильно, буслік. А мы ўсе будзем балець за цябе. Нават калі ты не пераможаш, усе ў двары ўбачаць, што ты не слабак. Ну, малайцы, разумнікі мае, цудоўна ўсё прыдумалі. А вашы спаборніцтвы, буслік, могуць стаць пачаткам добрага сяброўства, а не добрай сваркі. Дзякуй, вялікі дзядуля. І за тлумачэнне, і за параду. Рады быў дапамагчы. Раскажаце, чым справа скончыцца. Я ўпэўнена, што ўсё у малога атрымаецца. І будзе ў нас у двары не благі, а сапраўдны мір. Я цяпер такі шчаслівы. Ну. Мне хочацца, каб хутчэй наступіла заўтра. А каб час хутчэй ішоў, трэба заняцца якой-небудзь справай. А давайте глядзець мультфільм. О, цудоўна! Сябры, казка пачынаецца. А зараз, дзетачкі, мае любыя кветачкі, час рыхтавацца да сну. Хутенька чысцім зубкі, мыем тварыкі, а потым бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрэлкі.
тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, в очанях.